У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 22 ліпеня. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Найбліжэйшым часам на свабоду могуць выйсці некаторыя палітвязні. У эфіры прапагандысцкага каналу «Беларусь-1» старшыня Вярхоўнага суда Валентин Сукала анансаваў, цытата, «працяг памілвання палітзняволеных». Паводле яго, у законе аб амністыі пра асобаў, якія бралі ўдзел у пратэстах, нічога не сказана, але яны могуць быць памілаваныя Лукашэнкам. Цытата: «Гэтае рашэнне прымае кіраўнік дзяржавы строга індывідуальна». Нагадаю, у пачатку ліпеня Лукашэнка анансаваў вызваленне быццам бы з гуманных памкненняў шэрагу палітвязняў. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» ім вядомыя як мінімум 18 палітычных зняволеных, якіх выпусцілі за кратаў 3 ліпеня. Дзеля бяспекі прозвішчаў абсалютнай большасці з іх праваабаронцы не называюць. Спыніць гібрыдныя атакі на мяжы, вызваліць палітвязняў і выдаць забойцу польскага жаўнера. Такія ўмовы для нармалізацыі адносінаў з Беларусю назваў у эфіры радыё Z намеснік міністра замежных спраў Польшы Анджэй Шэйна. Ён падкрэсліў, што калі Беларусь хоча весці перамовы з Польшаю, то выдача падазраванага – базавая умова. Паводле Шэйны, беларускі бок апавешчаны аб гэтым. Палітык зазначыў, што Польша можа закрыць мяжу для руху грузаў чыгункаю. Шэйна прызнаў, што такі крок не будзе карысным для польскай эканомікі. Аднак Варшава паступова спее да таго, каб на яго пайсці. Акрамя таго, намеснік міністра дадаў, што Польша можа разгледзець і пашырэнне санкцыяў у дачыненні Беларусі. Джо Байден выходзіць з прэзідэнцкай гонкі. Адпаведную заяву дзейны амерыканскі прэзідэнт апублікаваў напярэдадні ў сацыяльнай сетцы X. Палітык паабяцаў неўзабаве падрабязней раскрыць матывы гэткага кроку. Цяпер жа Байден падзякаваў амерыканцам і выказаў падтрыманне віцэ-прэзідэнтцы Камале Гэрыс, якая найверагодней зойме ягонае месца на лістападаўскіх выбарах прэзідэнта США. Дазвольце мне выказаць глыбокую падзяку ўсім тым, хто так старанна працаваў над маім пераабраннем. Я хочу падзякаваць віцэ-прэзідэнтцы Камале Гэрыс за тое, што яна была выдатным партнёрам у гэтай працы. І дазвольце мне выказаць шчырую ўдзячнасць амерыканскаму народу за веру і давер, якія вы праявілі да мяне. Сама Камала Гэрыс ужо пагадзілася вылучацца на найвышэйшую пасаду ў краіне. Яна падзякавала Джо Байдену за давер і заклікала амерыканскае грамадства да аб'яднання і мабілізацыі, каб не дапусціць перамогі Дональда Трампа. Я маю вялікі гонар, падтрымання ад прэзідэнта, і я маю намер дамагчыся вылучэння. Я зраблю ўсё, што ў маіх сілах для таго, каб аб'яднаць дэмакратычную партыю і аб'яднаць нашу нацыю, каб перамагчы Дональда Трампа. Да выбару ў нас ёсць 107 дзён. Мы будзем змагацца разам і пераможам разам. У федэральную выбарчую камісію ўжо паступілі дакументы аб перайменаванні выбарчай кампаніі Байдена ў кампанію «Гэрыс на прэзідэнцтва». Віцэ-прэзідэнтка зможа распараджацца перад выбарчым фондам Байдена, а таксама збіраць дадатковыя ахвяраванні. Паводле інфармацыі BBC, за першы дзень кампаніі на рахункі штабу Гэрыс ахвяравалі ўжо $50 мільёнаў. Гэта рэкордная лічба за адзін дзень. Аднак афіцыйна зрабіцца кандыдатам на прэзідэнта Камала Гэрыс можа толькі здабыўшы падтрыманне нацыянальнага з'езду дэмакратычнай партыі, што распачнецца 19 жніўня. Беларуская лідарка Святлана Ціхановская адрэагавала на рашэнне прэзідэнта Джо Байдена спыніць удзел у прэзідэнцкіх выбарах у Злучаных Штатах. Пра гэта яна напісала ў сацыяльнай сетцы X. Дзякуй, прэзідэнт Байден, за вашу непахісную падтрымку і салідарнасць з дэмакратычнай Беларусю. Беларускі народ глыбока шануе ўсё, што вы зрабілі для абароны нашай справы. Гісторыя не забудзе, як вы цвёрда падтрымлівалі нас у нашым імкненні да свабоды і дэмакратыі. Чарговая атака на расійскую паліўную інфраструктуру. Гэтым разам ад удару беспілотнікаў загарэўся нафтаперапрацоўчы завод у Туапсе Краснодарскага краю. Улады рэгіёны сцвярджаюць, што пажар вынік падзення абломкаў збітага дрона. Аднак відэа відавочцаў гэта аспрэчвае. Улады заявілі пра ліквідацыю пажару і збіццё 8 беспілотнікаў у рэгіёне. А пацярпелых не паведамлялася. Усяго за гэтую ноч расійскай Мінабароны адсправаздачылася пра 76 збітых дронаў. Паводле ведомства, над Растоўскую вобласцю перахапілі і знішчылі 47 беспілотнікаў. Яшчэ па адным у Белгародскай, Варонежскай, Смаленскай і Астраханскай вобласцях. 8 над Краснодарскім краем і 17 над акваторыямі Чорнага і Азовскага мораў. Паводле інфармацыі
інфармацыі расійскіх і ўкраінскіх медыяў, атаку беспілотнікаў таксама зазнаў аэрадром у Марозаўску Ростовскай вобласці. Там базуюцца расійскія франтавыя бамбавальнікі Су-24 і Су-34. Паведамляецца пра магчымае знішэнне 2 самалётаў ды складу паліва. Паводле непацверджанай інфармацыі зноў атакавалі і аэрадром у Прыморска-Ахтарску, адкуль расейцы запускаюць па ўкраіне дроны «Шахет». Моцнае сяброўства дыктатараў. Міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў адправіцца ў Карэйскую Народна-дэмакратычную рэспубліку з афіцыйным візітам. Тэлеграм-канал «Глас МІДа» азначае, што гэтая паездка будзе візітам у адказ. Пры гэтым пра наведванне Беларусі прадстаўнікамі Паўночнай Карэі раней афіцыйна не паведамлялася. Нагадаю, што беларускія чыноўнікі ездзілі ў КНДР сёлета ў красавіку. У склад дэлегацыі тады ўваходзілі намеснік міністра замежных спраў Евген Шастакоў, прадстаўнікі Міністэрства аховы здароўя і Міністэрства сельскай гаспадаркі. На волю выйшаў старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі палітвязень Мікалай Казлоў. Пра гэта паведаміў палітык Анатоль Лябедзька. Першы раз Казлова асудзілі ў жніўні 2021 года. Яго абвінавацілі ў разгалошванні звестак аб крымінальнай справе супраць каардынацыйнай рады. Аднак канкрэтныя эпізоды абвінавачання невядомыя, бо суд праходзіў у закрытым рэжыме. Казлову тады прысудзілі 3 месяцы арышту. А ў лістападзе 2022 палітыку далі 2 гады пазбаўлення волі ў калоніях ва ўмовах агульнага рэжыму за ўдзел у паслявыбарчых пратэстах 2020 года. Ягоны тэрмін мусіў скончыцца сёлета напрыканцы кастрычніка. Памочнік генеральнага дырэктара мазырскага нафтаперапрацоўчага заводу Валерый Бойша памёр проста на працы. Яму было 59 гадоў. Пра факт смерці паведамляе тэлеграм-канал праваабаронцаў «Гомельская вясна». Нядаўна Бойшу абвінавацілі ў гэтак званым распаўсюдзе экстрэмісцкіх матэрыялаў. 10 ліпеня яго разам з былой галоўнай рэдактаркай завадской газеты «Мозырскі нефтеперерабочик» Святланай Богуш пакаралі паводле адміністратыўнага артыкулу. Двое мужчынаў загінулі падчас пажару ў вёсцы Баркалабава, што на Быхаўшчыне. Ратавальнікі падчас ліквідацыі ўзгарання знайшлі целы ў прыватным доме. Папярэдняя прычына пажару – неасцярожнае абыходжанне з агнём пры паленні. Устаноўлена, што напярэдадні пенсіянеры распівалі спіртное і палілі цыгарэты. Уначы адбылося ўзгаранне, полымя пабачыў сусед. Мужчына ж і патэлефанаваў у МНС. Чарговую лабараторыю па вырабу наркотыкаў ліквідавалі супрацоўнікі наркакантролю Гомельшчыны. Міліцыя затрымала 35-гадовага замежніка. Грамадзянінам якой краіны з'яўляецца затрыманы, не ўдакладняецца. Паводле прэсавай службы Міністэрства ўнутраных справаў ён арэндаваў у Гомлі дом, дзе арганізаваў падпольную лабараторыю для вытворчасці мефедрону. Канфіскаванае абсталяванне і 300 грамаў моцнага псіхатропнага рэчыва. Для распаўсюджвання тавараў фігурант прыцягваў 2 беларусаў. Адзін з іх перавозіў наркотыкі, другі абсталяваў схованкі па ўсёй краіне. Яны таксама затрыманыя. Падазраваным можа пагражаць да 20 гадоў пазбаўлення волі. Толькі праз тыдзень пасля ўрагану ўдалося цалкам аднавіць падачу электрычнасці на Гомельшчыне. Пра гэта ў сваім тэлеграм-канале справаздачылася Міністэрства энергетыкі. Аварыйныя брыгады з усіх вобласцяў Беларусі працавалі заяўкамі 24 гадзіны на сотні. Як паведамілі энергетыкі, яны прыбіралі дрэвы і галёз правадоў, ліквідавалі іх абрывы, замянялі апоры лініяў электраперадачы. Цяпер працягваюцца работы для пераводу населеных пунктаў, засілкаваных ад дызель-генератараў, у штатны рэжым электразабеспячэння. Мінулую ночу ў ліквідаванні наступстваў стыхіі удзельнічала 131 брыгада, выкарыстоўвалася 225 адзінак тэхнікі. Разбуральныя ўраганы абрынуліся на Беларусь амаль тыдзень таму. Праз стыхію велізарная колькасць населеных пунктаў засталася без электрычнасці і вады. 6 асобаў загінулі. Больш за ўсё пацярпела Гомельская вобласць. Усебеларускі злёт буслоў. Сотні птушак сабраліся на адным поле каля горадні. Відэа буслінай імпрэзы публікуе тэлеграм-канал Пункт 4. Цікава, што гэта не першы падобны бусліны сход. 2 гады таму на гэтым самым полі сабралася каля 200 буслоў. Чаму птушкі так аблюбавалі менавіта гэтую мясціну, пакуль невядома. І гэта ўсе навіны на гэтую хвіліну. Пра развіццё падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату.
Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.